Сказки на слушна. Яблык і вусень. Казка. Аўтар Наталя Бучынская. Расла ў садзе яблынька. Яна была маладзейшая за сваіх сябровак, але ў гэта лета ўжо песціла свайго першынца. Маленькі зялёны яблычык. Яе зусім не засмучала, што ён адзіны, бо ведала, будуць мінаць гады, яна падрасце і падужэе, і калі-небудзь яе голле сагнецца да зямлі пад цяжарам мноства яблыкаў, яе дзетак. А пакуль тое, яна жыла першым клопатам маці. Гайдала яблычак на сваіх галінках, паіла салодкай ранішняй расой. Яблычык рос, падстаўляючы сонцу свае яшчэ зялёныя бакі. Ён быў цікаўны, хацеў бачыць усё, што рабілася навокал. І яблынька, калі ён вельмі ўжо разгойдваўся на галінцы, ласкава ушчувала яго. «Не спяшайся, Гарэза, ты яшчэ малы і зялёны, а павінен выспець, наліцца сокам». Ды яблычык не надта рваўся са сваёй галінкі. Прастору і сонца яму хапала. А што яшчэ патрэбна такой малечы? Ён і падрастаў паціху. Вусень чуў усё, што казала яблынька свайму пестуну. Ён жыў непадалёк на кветцы дзьмухаўца. Нікога не чапаў, грэўся на сонцы і пра нешта марыў. Але апошнімі днямі яго характар прыкметна сапсаваўся. Вусень адчуў нейкую незразумелую незадаволенасць жыццём, злосць і санлівасць. Яго так і падмывала зрабіць нешта гадзенькае, каб навакольны свет не здаваўся вельмі шчаслівым. Ды што можа зрабіць такая казяўка? І ўласная нязначнасць раздражала вусня яшчэ больш. Вось у такую нядобрую часіну яму на вочы трапіўся яблык. «Вісіць сабе таўстун, радуецца? Пачакай жа, вось я цябе з'ем». Вусень на імгненне завагаўся, ацэньваючы памеры яблыка, але жаданне атруціць каму-небудзь жыццё перамагло. «Ну не з'ем, дык пакусаю». І вусень рашуча накіраваўся да яблынькі. «Пакусаю, пакусаю!» — падганяў ён сам сябе пагрозлівым мармытаннем. У яблыка ад страху аж дыханне заняло. Тузануў раз, другі, імкнучыся збегчы, выратавацца ад гэтага гнуткага зялёнага чарвяка, які марудна, але няўмольна набліжаўся. Ды маладая пімбачка надзейна трымалася за галінку. Яблык затрымцеў усімі сваімі семечкамі, што таіліся ў глыбіні яго цельца. «Ратуйся!» — шапнула яблынька і асцярожна паштурхнула яго ў густую лістоту, павярнуўшы да вусеня самым зялёным бокам. Яблыку пашанцавала. Якраз у гэты момант на шляху вусеню трапілася перашкода, адцягнуўшы увагу. «Ну, пачакай!» — раз'юшаны вусень, убачыўшы, што яблык знік. «Не ў неба ж ты паляцеў!» І вусень утаропіўся на дрэўца, аж у вачах зелена стала. Ды дарэмна. Лісці і галінкі аказаліся надзейнай схованкай. Караскацца па кожнай галінцы, перабіраючы лісточкі ў пошуках здабычы, яму не хацелася. Пераважала стома. Але і адступаць вусень не збіраўся. «А, даражэнькі, я цябе аблогай вазьму. Падпільную, нікуды не дзенешся». І вусень стаў мясцюрыцца на сухой галінцы, што ляжала непадалёк. А каб было зручней, сплёў сабе кокан і прыціх у ім. Некалькі хвілін ён яшчэ цешыў сябе уяўленнем аб тым, як дабярэцца да яблыка і ўп'ецца ў яго гладкі бок. Але неўпрыкмет да вусеня падкраўся сон. Міналі дні за днямі. Вусень ціхенька соп у сне, а яблык рос, наліваўся сокам. Ён стаў такім вялізным і чырвоным, што лісце яблынькі ўжо не магло засланіць яго ад зялёнага злыдня. І яблык з трывогай чакаў, што будзе далей. Аднойчы ён пачуў, як нешта ў кокане луснула, і адтуль, вось дзіва,
выбраўся на свет сінякрылы матылёк. Ад неспадзёўкі яблык ажно войкнуў, а матылёк, расправіў свае прыгожыя лёгкія крыльцы, салодка пацягнуўся і убачыў яблык. Як далёкі сон успомніў матылёк, што калісьці быў вусенем і хацеў з'есці гэты вялізны сакавіты яблык. Але ж я цяпер не злосны вусень, а вясёлы, прыгожы матылёк. І не маю жадання каго-небудзь крыўдзіць. Бывай здаровы, яблык. І матылёк узвіўся ў празрыстую сінь. Яблык уздыхнуў з палёгкай. Пранесла, а да восені было яшчэ так далёка. Вось так, мой дружа, бывае, нешта не ладзіцца ў жыцці, табе самотна і няўтульна. І хочацца адпомсціць усяму свету за свае няўдачы. Успомні тады, што ў тваёй душы ёсць светлага і чыстага. Магчыма, твае намеры зменяцца. Казка на слушна.